Галоўнае, што патрэбна ведаць жанчынам, якія сутыкнуліся з ракам малочнай залозы, сёння гэты дыягназ не прысуд. Чым раней будзе выяўлена хвароба, тым вышэй шанец перамагчы яе. Таму самае важнае – своечасовая дыягностыка. Проблема злокачественных опухолей в том, что это очень коварное заболевание, и на ранних стадиях практически никак не проявляется. Если мы будем ждать симптомов заболевания, то будем выявлять в основном опухоли на третьей, четвертой стадии. Для того, чтобы выявить на ранних стадиях, на первой, второй, а для рака молочной железы еще есть возможности даже на нулевой стадии выявлять, надо использовать так называемый скрининг злокачественных опухолей. Скрынінгавая праграма – гэта масавае абследаванне насельніцтва. Яно накіравана на людзей, якія лічаць сябе здаровымі. Мамаграфічны скрынінг зараз пачынае весціся больш актыўна, што дазваляе дыягнаставаць хваробу на вельмі ранніх стадыях. У Беларусі ахоп скрынінгам рака малочнай залозы пакуль складае 10%. По опыту ведущих стран мира можно сказать, что процесс внедрения скрининговой программы на всю территорию республики обычно растягивается на 10-20 лет. Нельзя сразу же охватить всю республику, требуется оборудование, требуются специалисты высококвалифицированные, требуется специальное программное обеспечение, и это все постепенно выполняется. У мінулым годзе ў Беларусі было выяўлена 52 тысячы новых выпадкаў злаякасных пухлін, 4,5 тысячы пацыенткі з ракам малочных залоз. Такі рак можа быць дыягнаставаны ў любым узросце, але ў зоне рызыкі жанчыны пасля наступлення менапаўзы. На Брэшчыне захворванне ўсімі формамі рака, у тым ліку і малочнай залозы, крыху ніжэй сярэднерэспубліканскай. Па ўсёй вобласці зараз праходзіць скрынінг рака малочнай залозы. Маецца 13 мамографаў, матэрыяльна-тэхнічная база не саступае. Все возможные методики, которые на сегодняшний день используются и в стране, и за рубежом, в принципе, нам доступны. И в лекарственном обеспечении в том числе. Поэтому острой проблемы там какой-то недостатка и качества оказания медицинской помощи нет. На канферэнцыі разгледзелі пытанні ад эпідэміялогіі і скрынінга да лячэння розных стадый рака малочнай залозы, аж да тых, што далі метастазы. У цэнтры ўвагі і тэма рэабілітацыі, бо забеспячэнне добрай якасці жыцця пасля лячэння – важны момант. Сёння ў Беларусі ўкараняюцца самыя сучасныя метады лячэння і рэабілітацыі. Выполняются органосохраняющие операции, выполняются реконструктивно-восстановительные операции. Мы стараемся, чтобы пациентка, если пришла к нам, у которой заболевание, чтобы она ушла от нас с сохраненной молочной железой. Если ей показано удаление все-таки всей молочной железы, обязательно стараемся восстановить. Для этого существует очень множество методик реконструктивно-пластических, благодаря которым восстанавливается молочная железа. Асновай прафілактыкі рака малочнай залозы з'яўляецца самаабследаванне жанчынамі малочных залоз і рэгулярнае наведванне мамолага, гінеколага і тэрапеўта. Толькі ў такім выпадку можна своечасова заўважыць ушчыльненне, якое з'явілася ў малочнай залозе. Анастасія Цыкун, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».